Добры дзень, гэта канал Свабода Прэміум, тут Ганна Соўвась у Празе і мой суразмоўца, дарадца Святлана Ціхановская ў міжнародных справах Франак Вячорка. Добры дзень, Франак. Добрый дзень. Але гаварыць мы будзем не пра палітыку, а пра тое, як у штабе Ціхановскай хварылі на каранавірус. Франак, ведаю, што хварэў і яшчэ як бы выходзіш з хваробы, як сябе адчуваеш, наколькі цяжка гэта было? Сапраўды перад самымі калядамі схапіла хвароба, некалькі чалавек з нашага офісу, перад гэтым хварэлі і іншыя. Было прадказальна, мы яшчэ ўсе здзіўляліся, чаму ж хвароба падступіла толькі праз 4 месяцы. Нейкім чынам праносіла, магчыма, насілі маскі, паводзілі сябе акуратна, асцярожна, але ўжо перад калядамі не ўберагліся. Цяпер адчуваю сябе лепш, пабываў і ў віленскім шпіталі, сустрэўся з літоўскай медыцынай, паглядзеў, як тут лекуюць, як тут клапоцяцца за ковіднымі пацыентамі. Вельмі цікавы досвед. Я думаю, што, вядома, калі можна такого досведу пазбегнуць, лепш пазбегнуць, але не ўдалося б пазбегчы. А з тым, што ты ведаеш пра тое, як хварэюць у Беларусі, все ведаюць зараз пра гэта. Якое галоўнае адрозненне ў тым, як у Вільні да гэтага ставяцца? Ведаеце, увосень у Літве амаль не было праблемы з каранавірусам. Колькасць хворых у параўнанні з Беларуссю, у параўнанні з іншымі краінамі была мінімальная. Потым, прыкладна ў лістападзе, гэтая лічба пачала імкліва расці, межы закрыліся, і Літва ўвяла вельмі жорсткія абмежаванні. Фактычна быў уведзены локдаун. Грамадскія месцы былі зачынены, перамяшчэнне нават на вуліцы, нават паміж офісамі, паміж памяшканнямі, толькі ў масках. Зараз, напрыклад, у снежаньскі час, у пачатку студзеня, ніякія публічныя установы, ніякія установы грамадскіх паслуг не працуюць. Шпіталі усе нейкім чынам пераарыентаваныя на працу з ковіднымі пацыентамі. Асобныя корпусы шпіталёў вылучаныя пад прыём людзей з сімптомамі. Калі мяне, напрыклад, забірала хуткая дапамога, то яны адмыслова завозяць гэтую машыну ў адмысловую секцыю, дзе прымаюць ковідных пацыентаў, дзе робяць ім тэсты, дзе робяць першыя неабходныя аналізы, і іх трымаюць паасобку ад усіх іншых пацыентаў. А потым, калі пацыент застаецца на лячэнні ў шпіталі, то з ім ужо працуюць лекары мясцовыя. Калі ж яго вяртаюць назад дадому, то з ім працуе лекар ці спецыяліст клінікі. І мне лекар паліклінікі віленскай кожны дзень тэлефанаваў, пытаўся, як самаадчуванне, і лекаванне адбывалася дыстанцыйна. Выпісваліся лекі, замяралася тэмпература, кісларод, і мне прасілі там распавесці, якім чынам я сябе адчуваю, ці адчуваю лепш, ці горш, і адпаведна прапісвалася лекаванне. І колькі часу працягвалася твая хвароба? Я асабіста хварэў больш за 15 дзён. У Святланы Ціхановскай ўсё было нашмат лягчэй, яна вельмі адносна лёгка гэта перанесла. Іншыя калегі ў штабе па-рознаму хварэлі. Некаторыя сядзелі непрытомныя дома, некаторыя звярталіся па дапамогу ў лякарні. Зараз я ўжо амаль ачуняў, але безумоўна, сама па сабе хвароба не праходзіць, і вельмі складана. І насамрэч, тут, бачыце, накладваецца яшчэ і складанасць нашай працы, таму што мы часта камунікуем з замежнікамі, і калі гэты тэст быў зроблены пра каранавірус, і калі стала вядома, што ён пазітыўны, то нам трэба абавязкова паінфармаваць кожнага чалавека, кожнага замежніка, кожнага дыпламата, з кім мы сустракаліся. Як шмат было людзей? Як вы мяркуеце ўвогуле, дзе, у якой краіне вы маглі заразіцца, ці гэта ў Вільні адбылося? Не, я думаю, што гэта ўсё адбылося ў Вільні, таму што тут вельмі шмат сустрэчаў, вельмі шмат размоваў, шмат актывістаў прыходзяць, прыязджаюць журналісты, нават госці з Беларусі часам завітваюць. Вельмі цяжка адсачыць, нават калі ты ў масцы, а ў нас у офісе збольшага носяць маскі, і ўсе сустрэчы адбываюцца толькі выключна ў масках. Ніводнае паседжанне, планёрка, сустрэча не адбываецца без захадаў бяспекі антыкавіднай. Але ўсё адно не ўберажэшся. Калі працуеш у адным памяшканні, ці калі часта камунікуеш, ясна, што вірус пранікае. І можна колькі заўгодна
насіць маскі, але, вядома, лепш за самаізаляцыю, асабліва калі ёсць нейкія сімптомы ці рызыкі, пакуль што лекавання няма. А скажыце, у Святланы дзеці малыя, ці нейкім чынам перадалася ім хвароба? Ну, наколькі мне вядома, то сямейныя Святланы здаровыя, дзеці не хварэлі. Сама Святлана вельмі хуценька вылікавалася, ачуняла. Мела таксама нейкія сімптомы, але вось ужо некалькі дзён яна ходзіць на працу, сустракаецца, і мы плануем абавязкова зрабіць тэсты на антыцелы, каб мець магчымасць падарожнічаць і працягваць палітычныя сустрэчы. Справа ў тым, што так ці інакш... А ваша паездка, Франак, ваша паездка ў Амерыку, ці яна застаецца ў сіле вось у сувязі з усімі гэтымі хваробамі, ці не перашкодзяць яны ёй? Цяпер усе сустрэчы пераносяцца, мяняюцца, і не з нашай віны. Паездка ў Штаты перакладаецца на люты, таму што не будзе традыцыйнай інаўгурацыі, яна адбудзецца ў віртуальным фармаце, замежныя лідары не прыязджаюць у Вашынгтон, таму мы чакаем афіцыйнае запрашэнне. Будзе гэта сустрэча з камандай Байдена, ці гэта сустрэча ў Кангрэсе, мы яшчэ не ведаем. Перанеслася сустрэча, напрыклад, у Осла, якая мусіла адбыцца літаральна учора. Яна перанеслася на некалькі тыдняў з-за ковіднай сітуацыі там. Бліжэйшая паездка там плануецца ў Эстонію, там, дзе сітуацыя больш-менш нармальная з ковідам. У Фінляндыі, напрыклад, не ведаюць, як будзе. Звычайна это ўсё вырашаецца за некалькі дзён. Цяпер, у прынцыпе, палітычныя выезды вельмі цяжка арганізаваць. Калі, напрыклад, рыхтавалася паездка ў Гешпанію, літаральна за пару дзён прэм'ер Гешпаніі сышоў на самаізаляцыю, бо кантактаваў з прэзідэнтам Францыі, у якога выявілі каранавірус. І ў выніку сустрэча з прэм'ерам была перанесеная ў онлайн-фармат. Квіткі на самалёты таксама немагчыма здабыць, яны мяняюцца. На некаторых рэйсах бывае 2-3 чалавекі ў салёне. Рэйсы могуць з'яўляцца за дзень да меркаванага выезду, могуць прападаць, іх вельмі часта скасоўваюць. Таму ўся лягістыка зараз, міжнародная лягістыка, вельмі складаная. Про тое, што ў атачэнні Лукашэнкі людзі хварэюць на каранавірус, што там кіраўнік адміністрацыі ў шпіталі знаходзіцца ў цяжкім стане, ці прэс-сакратарка захварэла і баіцца расказаць. Даведацца можна толькі праз розныя злівы і уцечкі, так? У штабе Ціханаўскай самі паведамілі сродкам масавай інфармацыі пра ковід, што Святлана хварэла, што некаторыя сябры штаба хварэюць. Чаму важна не хаваць? Чаму важна быць адкрытым у гэтай тэме, асабліва цяпер, калі ў Беларусі вельмі шмат людзей хварэе і многія паміраюць ад каранавірусу? Ну, па-першае, гэта этычна. Гэта міжнародная этыка, дыпламатычная этыка. Калі ёсць рызыка, што ты можаш кагосьці заразіць ці камусьці нашкодзіць, трэба быць максімальна адкрытымі. Калі Святлана сустракалася з міністрам замежных спраў Славеніі, потым у яго быў выяўлены ковід, то ён паведаміў кожнага асабіста, у тым ліку Святлану, пра тое, што такая сітуацыя. І Святлана сышла добраахвотна на самаізаляцыю. Мы гэтым самым адрозніваемся ад Лукашэнкі, мы адрозніваемся ад дыктатараў, адрозніваемся ад усіх тых, хто не прызнае важнасць каранавіруснай пандэміі. І мы павінны даваць добры прыклад. Мы павінны казаць, што мы празрыстыя, мы сумленныя, мы шчырыя, мы адкрытыя. Да гэтага вельмі добра ставяцца партнёры. Нават калі мы адмяняем нейкую паездку, нават калі ёсць рызыка, што сімптомы, і гэта можа быць сімптомы, звязаныя з ковідам, мы пра гэта паведамляем у адмысловых лістах службам пратаколу, з якімі камунікуем. Мы здаем тэсты на каранавірус 2 разы на тыдзень. За апошнія некалькі месяцаў я здаваў больш за 15 разоў тэсты. Перад кожнай паездкай мы здаем тэст пасля кожнай паездкі. У Берліне мы здавалі адмысловы тэст перад сустрэчай з Меркель. І не таму, што нас папрасілі ці загадалі, а таму, што гэта было этычна, это было сумленна, таму, што так прынята. Здаваць тэст на каранавірус – гэта норма. Это правільна, гэта адзіны эфектыўны захад запабегчы распаўсюду інфекцыі. І хто, як не палітыкі, павінны даваць прыклад. Пра прыклад і пра тое, што цяпер у свеце пачалася вакцынацыя ад каранавірусу. Джо Байден публічна зрабіў першую прышэпку, нядаўна зрабіў другую прышэпку ад каранавірусу, каб заахвоціць людзей рабіць прышэпкі, бо многія баяцца ці яшчэ думаюць. У інтэрв'ю расейцам абодва Лукашэнкі, Коля і Александр заявілі так катэгарычна, што не будуць прышчапляцца.
Я разумею, што адразу пасля хваробы прышэпку не робяць, павінен прайсці некаторы час, але якое стаўленне ў цябе, у Святланы, у камандзе, што да вакцынацыі? Ці вы будзеце гэта рабіць, ну, як толькі гэта можна будзе зрабіць пасля таго, як хвароба скончыцца вашая? Прышчэпкі трэба рабіць, вакцынацыю трэба праводзіць, і ў людзей павінен быць выбар, якой вакцынай яны хочуць карыстацца. Зараз у Еўропе ёсць некалькі акрэдытаваных вакцынаў, якія ўжо пачалі рэалізоўвацца ў некаторых дзяржавах. Мы працуем над тым, каб еўрапейскі звяз забяспечыў беларусаў еўрапейскай акрэдытаванай вакцынай. Мы ведаем, што у Лукашэнкі ёсць кантракты пра агульную вакцынацыю спутнікаўскай вакцынай. Разумеем, што там ёсць ужо нейкія дамовы і на пастаўкі, на рэалізацыю, і ўжо арганізаванае абсталяванне і сама сістэма гэтай вакцынацыі, але я думаю, што будзе сумленна, справядліва, калі у беларусаў будзе выбар. Таму мы абавязкова звернемся да еўрапейскіх структураў і да ААН з просьбай паспрыяць вакцынацыі беларусаў. Гэта можа адбывацца самымі рознымі шляхамі. Безумоўна, для гэта неабходная супраца з Міністэрствам аховы здароўя Беларусі, але я думаю, што яны не будуць пазбаўляць наш беларускі народ магчымасці атрымаць нармальную і якасную вакцыну. Зноў жа, гэта пытанне адказнасці за людзей. Ніхто іншы не паклапоціцца за людзей, як гэта можа зрабіць Святлана Ціханаўская. І я вельмі цешуся тым, што яна на кожнай сустрэчы з кожным еўрапейскім палітыкам, з кіраўніцтвам развязу пытання вакцын для беларусаў падымае ў першую чаргу. Неважна ад палітычных поглядаў, неважна, што Лукашенко ўтрымлівае ўладу ў Менску, мы павінны думаць найперш пра здароўе людзей. І дай Божа, ўжо ў бліжэйшыя тыдні атрымаецца прасунуцца з гэтым. От і цябе, Франак, і Святлану, і сяброў каманды мы можам пабачыць без масак толькі падчас такіх інтэрв'ю. Нам, іншым сродкам масавай інфармацыі, на ўсіх фотаздымках, на ўсіх кадрах, калі вы знаходзіцеся за мяжой, калі маеце нейкія сустрэчы, все вы ў масках. Ну, я звярнула увагу, што ёсць вельмі прыгожыя маскі, такія сімвалічныя маскі. Наколькі гэтыя дэталі прадумваюцца, што гэта за маскі такія ў вас? Яны з беларускай сімволікай. Так, у нас ёсць офісныя маскі, яны вот так вот выглядаюць. Это чорныя маскі, яны пашыты адмыслова мясцовымі беларусамі, якія жывуць у Літве, з чырвона-белай стужкай. Яны зроблены адпаведнасці з усімі вымогамі менавіта для ковіднай, як яны пашытыя ковідныя маскі і абараняюць, прынамсі на базавым узроўні, іншых людзей. Такая маска ёсць у Святланы Ціханаўскай, ёсць ва ўсёй каманды, ёсць ва ўсіх, хто ўдзельнічае ў міжнародных сустрэчах, у палітычных сустрэчах. Іх ёсць шмат, яны ёсць запасныя. Ясна, што гэтыя маскі можна выкарыстоўваць і шмат разоў, але мы стараемся трымацца гэтага стылю. Ёсць асобныя маскі ў валянтэраў каманды Святланы Ціханаўскай, якія працуюць у Беларусі, у тым ліку. Яны выглядаюць трошкі інакш. Таксама чырвона-белыя, з логатыпам офіс Святланы Ціханаўскай. Маскі гэта не толькі, бачыце, не толькі спосаб бяспекі, але таксама і нейкі атрыбут прыналежнасці да кампаніі, да нашага офісу. Ёсць такая сумная канстатацыя, што ніводны беларус цяпер альбо сам не пасядзеў за кратамі, альбо яго блізкія за кратамі. Няма ніводнага беларуса, які б ці сам не захварэў, ці хтосьці з блізкіх не захварэў. У гэты момант з хваробай змагаецца вялікая колькасць беларусаў, напрыклад, мае бацькі пажылыя, маці і бацька хварэюць даволі цяжка. З твайго досведу, з досведу паплечнікаў, родных, знаёмых, што б ты мог сказаць тым, хто цяпер хварэе ў Беларусі, з беларусаў, у каго хварэюць блізкія, што б ты ім сказаў? Я жадаю усім трымацца, перажыць гэтую навалу, перажыць гэтую заразу. Беларусы абавязкова перажывуць, вытрываюць, ставяцца да гэтага сур'ёзна. Самая вялікая наша праблема, не толькі беларусаў, але і людзей ва ўсім свеце, што мы вельмі неадказна ставімся да здароўя. А менавіта ад нашай адказнасці, ад нашых паводзінаў у грамадстве, ад падтрымання элементарных правілаў этыкі, такіх як насіць маску пастаянна, нават калі здаецца гэта не так важна, залежыць здароўе нашых блізкіх, родных, паплечнікаў, сяброў, суграмадзян. Таму тым, у каго хварэюць, зычу адужаць,
Зычу заставацца аптымістычнымі, пазітыўнымі, слухаць лекараў, падтрымліваць лекараў, дзе гэта магчыма. І калі дойдзе да вакцынацыі, абавязкова правесці вакцынацыю, зрабіць сабе прышчэпку, зрабіць сваёй сям'і, сваім блізкім, родным і заклікаць іншых таксама гэта рабіць. Дзякуй вялікі, Франак, здароўя табе, Святлане, ўсёй камандзе штабу Ціханаўскай. Дзякуй вялікі, гэта быў Франак Вячорка, дарадца Святлана Ціханаўская ў міжнародных справах. Усяго найлепшага. Дзякуй. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.